Польские казки и поданні. Давным-давно, а може і не так давно, за горами, за лясами, а може, недзе недалёка, золотая качка. У одном городе жил хлопец, якого звали Лютик. От світання до ночи працював ён за кавалак хлеба і дах над головою скупого пекара Скіпки. Бач, глянь, іде Емілія. Яна, бадай, голодная. У меня для ее нечто знойдется. Мой снеданок. Гляди, как Скіпка не зауважу. Добрый день, Лютик. Дякую, Лютик. Ах ты, гультай. Ты усё браздаў гэтым жбракам, нягоднік, дармаед. Я табе ўжо пакажу. Вось дык скандал. Дзе? Забірай манаткі. Што адбываецца? І прэч зараз жа. Але юж! Калі ласка. Што? Не выганяйце яго. Прэч! І каб я вас тут болей не бачыў. Зноў гэты скнара шалее праз адну маленькую булачку. Виноватая. Не, не ты. Не плач, дам рады. Спадар Франтишек. Эмілька, что здарылася? Сьогодні раніцей пекар Скіпка выгнаў Лютка. Тепер у яго ані дома, ані працы. Сядайте, поговорим, но... Усё праз мяне, бо мне ён даў булку. Сумная гісторія, але можа мы нешта прыдумаем. Вы чулі, што камусьці патрэбны працаўнік? Не, але я чуў, што ля старога замку на Ардынацкай вуліцы ёсць возера, у якім плавае залатая качка. Залатая качка? Так. Кожному, хто добереться туди опоуночі, яна дає мішечок золотих дукатів. Роздає дукати? Чому? Гэтага я не ведаю, я там ніколи не був. Некалькі разів тільки підвозив хлопців, таких як ти. Тільки, на жаль, усі яны праз певний час зніклі безслідно. Мне час їхати, но... І що? Ти пойдеш до золотої качки? Думаю, так. Тобі страшно? Трошки. Але я поспробую. Глянь, там високо. Thank you.
Дык гэта праўда. Якая прыгожая. Вітаю цябе ў маім каралеўстве. Ясна вельможная качка, я Лютэк. Я прыйшоў сюды. Я ведаю, як іншыя, па залатыя дукаты. Так, значыцца, не. Возьмі дукаты, можа яны прынясуць шчасце і табе, і мне. Я б хацеў запытаць цябе пра нешта. Можна? Што здарылася з тымі, што прыходзілі сюды да мяне? Я чуў, што... Гэта таямніца. Ідзі ўжо. Эмілька! Эмілька! Дзе яна падзелася? Чым магу служыць? Я хацеў бы купіць адзенне да вашых паслугаў. Калі ласка. Блажэй! Блажэй. Занясі пакупкі гэта гаспадара. Дзякуй. Можа, ты ведаеш, дзе можна арандаваць пакой? Так, тут паблізу, там, дзе была пякарня. Эмілька, Эмілька. Гэта тая пякарня. Я куплю яе і буду пячы хлеб. А можа, вам памочнік патрэбны? Чаму бы не? Добры дзень. Слухаю вас. Я хацеў бы купіць пякарню. Прошу. Калі ласка. Ох, дзякуй. Ну, дык папрацуйма. Добра, што Лютэк адкрыў пякарню. Ніхто ўжо болей не ходзіць да скіпкі. Цікава, адкуль Лютэк узяў столькі грошай. Няважна, ён добры хлопец. Я выйду на хвілінку, ты дасі рады? Вядома! Я мушу яе адшукаць. Мушу. Я шукаю спадара Францішка. Я давно яго не бачыў. Можа, ён захварэў? А Лютка, вы не бачылі? Лютэк? А хто гэта? Распал огень. Растапі печку, а я гляну, ці едзе воз з мукой. Эмілька, Эмілька, я так доўга шукаў цябе. Залатая качка? Вы тут? Шмат гадоў. Я была зачараваная ў залатую качку. За што? Адзін незвычайны жабрак пакараў мяне за скупасць. Быў марозны зімовы вечар, а ён прыйшоў да майго замку, каб прасіць міласціну. У мяне было шмат грошай, але я не дапамагла яму, не дала ані дуката. Закляцце мела скончыцца, калі нехта, каму я б дала дукаты, падзяліўся з іншымі.
Дякуючи табе, Лютик, скончилося моє покарання. А що з тими, які приходили до мене? Вони думали тільки про себе і так само були покарані. Пам'ятаєш кам'яні? Ті, які стогнали і дрижали на березі озера? Так, дякуючи табе, вони знов люди. Прошу, роздай моє багатті бідним. Яке багаття? Скоро довідаєшся. Муку в'язуть! Мне пора. Но! Ходите сюда, худко. О, божечки. Наставнику, а что мы с этим будем робить? Подзвярим и полно людей. Выдатно, запрошаю всех сюда. Эмилька и Лютик николи не доведались, что мяхий полный дукатов привез им с подар Франтишек. Рамізник, якого давно ведають у Варшаві. Наколькі давно? Гэтага ўжо ніхто не памятає.